Заробак на $1000 до канца пяцігодкі ізноў анансаваў Лукашенка. Упершыню гэткае абяцанне прагучала 10 гадоў таму. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. З вами Анастасія Русецкая. У эфіры «Аб'ектыў» і сёння ў выданні. Еўразвяз прыняў сектаральныя санкцыі адносна Беларусі. Санкцыі, якія ўводзяць еўразвяз, маюць цяпер не маральны, а практычны характар. Упершыню пацерпяць кашалькі Лукашэнкі, ягоныя памагатыя, алігархі. Лукашенка загаварыў пра ваеннае становішча. Закрыты суд над блогерамі і палітыкамі. Не допустили ни дипломатов, ни родственников, ни независимые СМИ. Вот, только, я так понимаю, что пропагандистские СМИ там находились. На лаве падсудных Тихановскі, Статкевич, Лосік ды іншыя. Справа Тутбай. Ці прызнаюць матэрыялы парталу экстрэмісткімі? Ни о каких причинах, кроме политических, говорить не приходится. Это понимают и те, кто судят портал, и те, кто находится в экспертной комиссии. Наймацнейшы эканамічны удар па рэжыме Александра Лукашэнкі за ўсю гісторыю дыктатуры. Еўразвяз прыняў шырокія сектаральныя санкцыі супраць цэлых галінаў беларускай гаспадаркі, а не толькі асобных прадпрыемстваў і чыноўнікаў. Які эфект ужо зрабілі гэтыя абмежаванні і як іх можна зняць, распавядзе Ярослаў Сцешык. Рада кіраўнікоў Еўразвязу сёння сабралася на саміт у Брусэлі абмеркаваць пытанне каронавіруса, ваенныя і гібридныя пагрозы Расіі, а таксама, каб ухваліць санкцыі, пра якія Белсат распавёў напярэдадні. Еўрапейскаму бізнесу і дзяржаўным структурам забаронена наўпрост ці праз пасярэднікаў гандляваць з Беларуссю тэхналогіямі кантролю інтэрнэту, таварамі падвойнага прызначэння, вайсковымі і паліцэйскімі таварамі, абсталяваннем для вытворчасці цыгарэтаў. Забаронены гандаль і транзіт нафтапрадуктаў, акрамя сырой нафты, і калійных угнаенняў. Беларусі абмежаваны доступ да фінансавага і банкаўскага рынку Еўразвязу, страхаванне беларускіх дзяржаўных органаў таксама забароненае. Еўрапейскіх інвестыцыяў таксама больш не будзе. Мы вітаем пакет санкцыяў для Беларусі. Гэта своечасова, адэкватна і дапаможа нам мець уплыў на паводзіны беларускага рэжыму, бо іначай будзе вельмі цяжка спыніць гэты рэжым, які робіцца цынічным і брутальным. Не толькі датычна сваіх людзей, але і датычна грамадзянаў Еўразвязу. Я маю на ўвазе паветранае пірацтва адносна рэйсу Афіны-Вільня. Апошнія некалькі месяцаў Уладзімір Макей, які ў апараце Лукашэнкі адказвае за замежныя справы, танчыў з бубнам, каб санкцыяў не ўводзілі, распавёў Белсату Франак Вячорка. Макей выклікаў амбасадараў краінаў Еўразвязу на прыём у МЗС, распавядаў, што санкцыі не маюць ніякага значэння, але нашкодзяць беларускаму народу. Міністрам замежных справаў развязу тэлефанавалі з беларускага МЗС, угаворвалі не ўводзіць санкцыі, абяцалі вызваліць нават палітвязня, у прыватнасці Рамана і Сафію. Вот прайшло колькі дзён, нічога не адбылося. Па сутнасці гэта блеф. Рэжым Александра Лукашэнкі спрабаваў, як і раней, гандляваць палітвязнямі, тлумачыць дарадца Святланы Ціханоўскай. Але гэтым разам не атрымалася. Санкцыі уступаюць у сілу заўтра. Эканамічныя санкцыі – гэта найбольш магутны рычаг, што мы маем як дэмакратычныя дзяржавы. Латвія моцна падтрымлівае эканамічныя санкцыі супраць Расіі, супраць Беларусі. Часам людзі кажуць, што эканамічныя абмежаванні не маюць эфекту. Не, санкцыям патрэбны час і сістэматычнасць. Тады яны працуюць. Эфект ужо ёсць, а расійскі алігарх, сябар Лукашэнкі Міхаіл Гуцырыеў, пакінуў раду дырэктараў кампаніі «Руснефть». Іншая расійская кампанія «Транснефть» не будзе пастаўляць сыравіну на Наваполацкі нафтан з ліпеня. А Салігорскі Беларускалій не зможа прадаваць угнаенні праз порты краінаў Балтыі. Лукашенка ў сіле спыніць гэтыя санкцыі. Пры умове, калі ўсе палітвязні будуць вызваленыя, рэабілітаваныя, адказныя ва ўсіх злачынствах і рэпрэсіях, прыцягнутыя да адказнасці да судоў. Але мы таксама не спыняемся настойваць на тым, каб быў пачаты дыялог аб правядзенні новых свабодных выбараў. Александр Лукашенко адрэагаваў у сваім стылі, прыгразіў увесці ў Беларусі ваеннае становішча. Мы этим мерзавцам по ту сторону границы должны показать, что их санкции – это, понимаете, их бессилие. Все ягоныя
абяцанні наконт стварэння міграцыйнага крызісу, наркапаставак і так далей, хутчэй за ўсё будуць рэальнасцю. Хутчэй за ўсё стаўкі будуць павышацца, прынамсі, першы час. Але персаналісцкія рэжымы такія комплексныя санкцыі пераносяць вельмі цяжка, тлумачыць аналітык, або не пераносяць. Ярослаў Сцешык, Белсат. Чарговую групу мігрантаў 9 чалавек затрымалі літоўцы на беларуска-літоўскай мяжы. Такім чынам, колькасць нелегальных мігрантаў, якія прыбылі сёлета ў Літву з тэрыторыі Беларусі, перавысіла 500 асобаў. Гэта ў 6 разоў больш, чым за ўвесь мінулы год. Сярод затрыманых перадусім грамадзяне Іраку 323 чалавекі. Улады Літвы абвінавачваюць беларускі бок у наўмысным пропуску мігрантаў у краіну. Дзейнічаюць дадатковыя авіярэйсы між Менскам і Багдадам ды іншымі сталіцамі рэгіёну паводле загаду павялічыць колькасць людзей, якія прыбываюць. Я маю інфармацыю пра 1500 іракцаў, якія ў Менску чакаюць магчымасці перайсці мяжу з еўразвязам. Больш як у 4 разы павялічылася плынь нелегальнай міграцыі і на беларуска-польскай мяжы. У траўні Александр Лукашенко заявіў, што Беларусь у адказ на санкцыі можа спыніць змаганне з наркатрафікам і плынямі мігрантаў у Еўропу. Пра тое, што Менск можа згарнуць супрацу ў папярэджанні нелегальнай міграцыі, калі, цытата, на захадзе не адумаюцца, гаварыў і кіраўнік МЗС Владзімір Макей. Я нічого нового не сказав. У гомельскім ізалятары пачаўся суд над блогерамі і палітыкамі. На лаве падсудных 6 чалавек, у тым ліку Сергей Ціханаўскі і Мікола Статкевіч. Працэс закрыты. У залу пусцілі толькі прадстаўнікоў дзяржаўных медыяў. Родныя засталіся пад сценамі СІЗА. Дэталі працэсу невядомыя, адвакаты ўсіх абвінавачаных пад падпіскаю аб неразгалошванні. Вольга Старасціна. У чым вінаватыя самыя папулярныя ў краіне блогеры і палітыкі, грамадскасць спадзявалася даведацца падчас суда над імі. Але ўлады зрабілі працэс закрытым. Падсудных у клетку, як надзвычай небяспечных злачынцаў, завялі ў кайданках. Першага – палітыка Міколу Статкевіча. Апазіцыйны палітык за ўдзел у пратэстах супраць фальсіфікацыі выбараў правіў за кратамі ў суме 8 гадоў свайго жыцця. Летась ён быў аўтарам ідэі кандыдатаў пратэсту. Дмітрый Попоў да затрымання быў мадэратарам сетак «Краіны для жыцця». На лаве падсудных Владзімір Цыганович, аўтар YouTube-каналу «Мазгон». І Сергей Ціханаўскі, якога Цэнтр выбаркам не зарэгістраваў кандыдатам на прэзідэнцтва. Замест яго ў кандыдаты пайшла жонка Святлана Ціханаўская. Ён жа стаў даверанай асобаю кандыдаткі. Нязломны Ціханаўскі нават на лаве падсудных не пабаяўся выказаць абурэнне на дзеянні канваіру, назваўшы іх бандытамі. Забрали красную кофту, представляете? Бандиты. Я вижу, что он тот же мой Сергей, сильный, независимый, как он там себя вел, я просто гордость охватывает за него. Самы малады абвінавачаны Артём Сакаў, відэааператар YouTube-каналу «Краіны для жыцця». Апошнім завялі ў клетку Ігора Лосіка, аўтара сеткі каналу «Беларусь галаўнога мозгу». Позу власть поставил Сергей. Стало ясно, кто тут сильней. Лукавый зачесом его посадил и по другим дела возбудил. 6 абвінавачаных. Іх затрымалі яшчэ да выбараў. У розны час і ў розных месцах. Зараз нейкі сэнс цяжка ўжо шукаць. Шмат безглуздага робіцца. Был бы человек, а дело найдется. Просто хочется справедливости, вот и все. Их, наверное, не за что судить. Их можно только судить за то, что они сказали правду о состоянии нашей глубинки. В частности, Сергей Тихановский. Его канал «Страна для жизни», где в этой стране есть жизнь только приближенных. Паводле версіі следства, у 2019 годзе абвінавачаныя змовіліся зладзіць масавыя беспарадкі ў краіне. Дзеля гэтага яны стварылі блогерскую сетку, з дапамогай якой распальвалі варожасць, заклікалі да гвалту над сілавікамі і чыноўнікамі. Ціханаўскі ездзіў па гарадах і нібыта вербаваў людзей. Мы видим, как людей, которые внутри СИЗО, их вводят в наручниках с скованными за спиной руками,
и в клетке, и вокруг клетки еще стоит 6 ОМОНовцев. То есть это не просто страх, это ужас. И я думаю, в том числе этот ужас из-за того, что наконец-то мы добились санкций. То, к чему призывали Статкевич и Тихановский еще год назад. Усіх абвінавачаных судзяць за нібыта арганізацыю масавых беспарадкаў. Ігара Лосіка і Владзіміра Цыгановіча яшчэ і за распальванне сацыяльнай варожасці. Сергею Ціханаўскаму, Артёму Сакаву, Дмітрию Папову выставілі абвінавачанні адразу паводле 4 артыкулаў Крымінальнага кодексу. Сергей сказал: я буду сидеть столько, сколько позволит народ Беларуси. А народ Беларуси – это я и вы. Это белорусы в стране и диаспоры. И от каждого из нас зависит то, как скоро наши герои вернутся домой, обнимут близких и вместе будут строить страну для жизни. К сожалению, режим запугал народ настолько, что сейчас нужны какие-то другие рычаги влияния. И мы все делаем все, чтобы эти рычаги использовать. Абвінавачаным пагражаюцца рэальныя тэрміны, нават да 15 гадоў зняволення. Акрамя таго, Генеральная прокуратура выставіла ім пазоў на 1 мільён 200 тысяч долараў. Вольга Старостина, Белсат. Прызнанне контенту порталу Тутбай экстрэмісцкім. Разгляд гэткай справы распачалі ў судзе Цэнтральнага раёну Менску. Што праўда, пакуль без працягу паседжанне прыпынілі на нявызначаны тэрмін праз хадайніцтва адваката. Падрабязнасці справы і пра тое, чым яна пагражае аднаму з найбуйнейшых медыа ў Беларусі, Юлія Лабанова. Портал Тутбай падаў хадайніцтва аб абскарджанні дзеянняў рэспубліканскай камісіі, якая угледзела ў матэрыялах выдання прыкметы экстрэмізму. Гэтак распачатае ў закрытым рэжыме першае паседжанне ў справе перанеслі на нявызначаны тэрмін. Суд переносится на июль, то есть это экономический суд будет рассматривать вот это ходатайство, и уже после этого решения, видимо, продолжится суд основной по признанию материалов портала и соцсетей, и даже Ютуба экстремистами. Рэспубліканская экспертная камісія, якая рыхтавала выснову, угледзела ў дзеяннях Тутбай інфармацыйнае забеспячэнне пратэстаў. Знайшлі ў публікацыях выдання і прыкметы высмейвання, абразы чыноўнікаў ды ўласна самога Лукашэнкі. Аналізавалі ж контент пасля выбарчага перыяду са жніўня 2020 да сёлетняга лютага, месяца, калі паступіў пазоў у суд. Ни о каких причинах, кроме политических, говорить не приходится. Это понимают и те, кто судят портал, и те, кто находится в экспертной комиссии. Это понимает и власть наверняка. И это просто по разнарядке идет коверная бомбардировка самого главного, без преувеличения, самого читаемого медиа страны. Пазоўнікам у працэсе выступіла Міністэрства ўнутраных справаў. Ведомства прапанавала ўлучыць матэрыялы Тутбай у спіс экстрэмісцкіх і абмежаваць доступ карыстальнікам інтэрнэту да прадукцыі медыа. Што пра гэткі намер думаюць грамадзяне? Конечно, неправильно. Какой он экстремист? Это вельмі добрае выданне. Яно не палітычнае, яно нейтральнае, яно павінна быць. Нужно не ограничивать новостные эти вот ленты, вот это вот все. Как вы думаете, чему на которую? Чему? Потому что правду пишут. Почему? Да. Сейчас они все будут так поддушивать. Хваля рэпрэсіяў у дачыненні незалежных медыяў не спыняецца, а ўмовы працы журналістаў у Беларусі цяпер адныя з найцяжэйшых за ўвесь час аснавання недзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, адзначае намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеев. Прызнанне матэрыялаў Тутбай экстрэмісцкімі не толькі праблема для самога медыа, але можа пагражаць адказнасцю і чытачам. 20 год артыкулы Тутбая перапошчвалі ўсе. Кожны, хто калісьці цягам 20 год любы артыкул Тутбая можа быць прыцягнуты да штрафу. На справядлівы разгляд справы ў судзе созаснавальнік Тутбай Кірыл Волошин не разлічвае, аднак і працаваць парушэннем заканадаўства пад брэндам медыа каманда не будзе, адзначыў ён. Что по этому поводу будут делать журналисты, которые уехали из страны и не готовы останавливаться в своей работе по
независимому освещению событий в стране. Мне предсказать сложно. Предполагаю, что вместо Тутбай будет что-то открыто другое. Цяпер фактычна адбываецца кансервацыя кампаніі. Міністэрства інфармацыі заблакавала сайт парталу. Тутбай згубіў рэкламадаўцаў, быў вымушаны звольніць частку журналістаў. Некаторыя з іх выехалі за мяжу, апасаючыся пераследу. 18 траўня дэпартамент фінансавых расследаванняў КДБ правёў у рэдакцыі і дома ў некаторых яе працаўнікоў ператрусы, пасля чаго распачалі крымінальную справу аб ухіленні ад выплаты падаткаў. Юлія Лабанова, Белсат. Сёння на аўтазаправачных станцыях Беларусі чарговы раз павысіліся цэны на аўтамабільнае паліва. І зноў на 1 капейку. Гэта ўжо 18-е падаражэнне паліва на 1 капейку з пачатку года. Цяпер літр 92-го бензіну каштуе рубель 88 капеек. Дызельнага паліва і 95-го бензіну рубель 98 капеек. Самы дарагі бензін 98, 2 рублі 20 капеек за літр. Ад пачатку года паліва падаражэла прыкладна на 10%. «Жыве Беларусь» – слоган выставы, што адкрылася ў Берліне. На пляцоўцы мясцовага інстытуту Пілецкага прадстаўленыя розныя творчыя формы пратэставага мастацтва беларусаў. Ад фотаздымкаў да стрыт-арту і флэшмобаў. Белсат стаў інфармацыйным партнёрам імпрэзы. Наша здымачная група наведала выставу. Выстава апавядае гісторыю беларусінаў. Выстава прэзентуе гісторыю беларусаў і беларусак, якія амаль год не спыняюць свайго змагання з рэжымам Александра Лукашэнкі. Адна частка выставы прысвечаная героям рэвалюцыі. І тут важна, што героі не толькі тыя, каго мы бачым у медыях, але і звычайныя працаўнікі заводаў, якія адважыліся страйкаваць. Прамысловых, którzy mieli odwagę strajkować. Спякота ў Беларусі ставіць новыя тэмпературныя рэкорды. У сваю чаргу жыхары сталіцы ад гарадской гарачыні хаваюцца ў цень ці выбіраюцца бліжэй да вады. Як выглядаюць гэтыя дні на Менскім моры і Камсамольскім возеры, а таксама з якімі цяжкасцямі даводзіцца сутыкацца менчукам, пра гэта ў нашым матэрыяле. Окунулись, охладились, вышли, снова жарко. Да, людей много, да и вода здесь не очень, чтобы здесь оставаться, грязно. Очень жарко, на работе вообще хочется спрятаться в тенек. Мы вот сюда вот добирались, кроме нас, смотрите, сколько желающих сюда попасть. Вот. Мы здесь сидим час, а ехали сюда полчаса. И еще полчаса назад будем ехать, потому что очень много желающих. Явно спрос есть. Дорога однополосная, понятно, что парковочных мест нормальных тоже не хватает явно. И люди паркуются возле дороги, вдоль вот этой вот лесной дорожки. Явно есть над чем работать в плане организации, градостроительства, урбанистики.
Есть, скажем, такие механизмы, которые распыляют воду. В городе можно поставить арки, но это какое-то фантастическое решение. Вот, технически я не вижу возможностей использовать в больших количествах воду для охлаждения в городе. Надо ехать на природу, прятаться в тени, в парк. У нас сегодня здесь, скажем, прогулка на каяках, но, как правило, мы не выбираем таких людных мест для отдыха. Беларусы, якія з'ехалі ва ўкраіну ад рэпрэсіяў, хочуць зрабіць усё магчымае, каб выратаваць радзіму ад дыктатуры і вярнуцца дадому. У выніку яны аб'ядналіся, каб заявіць пра беларускую праблему ўсяму свету. Пратэстоўцы патрабуюць ад міжнароднай супольнасці ўвесці новыя санкцыі супраць рэжыму і прызнаць яго тэрарыстычным. Таксама беларусы просяць Украіну адмовіцца ад дыпламатычных і эканамічных сувязяў з уладамі Беларусі. Рэпартаж «Лета ў аб'ектыве» глядзіце праз імгненне. У студыі працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.